90-гадовы юбілей адзначае сёлета беларускае таварыства інвалідаў па зроку. На ўрачыстасці з гэтай нагоды запрасілі і нашых карэспандэнтаў. Гэтыя людзі не па чутках ведаюць пра то, як складана адаптавацца невідушчаму чалавеку ў сучасным свеце. Але ўсё ж вераць, жыццё без бар'ераў магчыма. Белтис – это организация, которая с историей, во-первых. Второе, что она объединяет порядка 20 тысяч инвалидов по зрению, объединяет 18 предприятий вместе с филиалами, где работает порядка 6 тысяч человек, в том числе 50%, более 50% инвалидов по зрению. Есть достижения, есть успехи, это и в Паралимпийских играх, это в музыкальных каких-то мероприятиях. Да свайго юбілею грамадская арганізацыя «Белтис» падышла з высокімі паказчыкамі. Нягледзячы на тое, што амаль усё жыццё інвалідаў па зроку праходзіць навобмацак, яны робяць усё магчымае для стварэння безбар'ернага асяроддзя. Укараняюць новыя напрамкі дзейнасці, распрацоўваюць шматлікія сацыяльныя праекты. В настоящее время работают несколько проектов совместно с шведско-финской СВЭФИ Академии, это наш партнер, такое учебное заведение. Мы реализуем проект по созданию навигационных маршрутов для самостоятельного передвижения в пространстве незрячих людей в Республике Беларусь. Отделом информации, образования и культуры посольства США мы запустили совсем недавно проект поддержки незрячих студентов, работников интеллектуального труда. Впервые заработала в Республике Беларусь интернет-радио «Белтис». На уліку ў брэсцкай абласной арганізацыі «Белтис» больш за 3000 чалавек. Большасць з іх маюць першую і другую групы інваліднасці. Адзін з галоўных прыярытэтаў у іх рэабілітацыі – працаўладкаванне. Только за прошлый год я хочу сказать, что у нас 54 человека трудоустроены, из них только 17 в нашу систему. Это в нашей первичной организации и на наши предприятия системы общественного объединения «Белтис». А остальные – это в различной сфере жизнедеятельности нашего государства. У горадзе над Бугам з нагоды 90-годдзя беларускага таварыства інвалідаў па зроку правялі ўрачысты канцэрт. Галоўныя святочныя мерапрыемствы пройдуць 28 лістапада ў Палацы Рэспублікі ў Мінску. Кацярына Страха, Васіль Палхоўскі, абласныя навіны, Брест.